душе засор от твоих волос. Думал ненадолго, но ты всерьез покинула мой скромный апартамент. И это тот самый горький момент, когда включается этот пьяный тариф, души нарыв. Словами у трубочку потек. Не помню конкретно, что говорил, но если что, прости за все. Этот пьяный тариф, души нарыв. Словами у трубочку потек. Не помню конкретно, что говорил, но если что, плати за все. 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 Плати за. Минус на трубе, да такой, что ах. Да такой, что ах, да такой, что ах. Слезы на щеке, слезы на губах. Слезы на губах, слезы на губах. Зачем развязал мне язык абсент? Мне язык абсент, мне язык абсент. Не вры, что тебе не знаком момент, когда включается этот пьяный тариф, души нарыв. Словами у трубочку потек. Не помню конкретно, что говорил, но если что, прости за все. Этот пьяный тариф, души нарыв. Словами у трубочку потек. Не помню конкретно, что говорил, но если что, плати за все. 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 Плати за. Песню «Пьяный тариф» я придумаў недзе уже паўгады назад. Ну, просто стаў на піяніна нешта іграць, прыдумалася мелодыя, матыў, а потым доўга мы думалі над словамі. А ты быў п'яны? Не. Былі спачатку іншыя словы. Потым мы сабраліся з хлопцамі, зрабілі аранжыроўку такую, мы думалі зрабіць пад Макса Каржа. Такая. Но нічого у нас не атрымалася пад Макса Каржа. Паслухалі Макса Каржа, зразумелі, што зрабілі па-свойму. Зрабілі ўсё роўна РСП. Ось. Запісалі яе хуценька. Запісалі, да. Але на вельмі доўгі час ляжала як бы ў загашніку, у шуфлядцы, таму што як толькі мы збіраліся яе прэзентаваць, пачаліся предвыбарныя ўсе гэтыя штукі. Так, і потым гэтыя падзеі. Было ўжо не да песні, як бы, па сутнасці. Мы яе адклалі і доўга думалі, ну калі-калі, месяц, калі 2-3 месяцы. Ну потым там ужо чаканне дастала. І мы ўсё ж такі вырашылі хоць нечым да парадаваць нашых слухачоў. Песня, наогул, мы вот думалі зараз з рэжысёрам, які будзе кліп здымаць на яе. Думали, пра што песня, ён сказаў, ну вот у 2 словах раскажы пра што. І мы дадумаліся да таго, што яна наогул не пра п'янку, а пра тое, што людзі не ўмеюць размаўляць адзін з адным. Ну як бы, а калі вып'юць, ну вот гэтыя гнойнічкі, яны вылазяць. І чамусьці прасцей пад нечым
выказвацца тое, што набалелае, да? Мы не прызнаем ні псіхолагаў, ні размову такую нармальную, спакойную. Бар'еры здымаюцца, нейкія ўнутраныя. Таму эта песня пра тое, каб мы вучыліся неяк ўсё ж такі адзін з адным камунікаваць. Цвярозы тарыф уключаўся. Мы нейкім чынам спалучаем паралельна гэта ўсё і пра каханне, і пра тарыф, і пра пратэсты. Вось запісалі песенку, таксама выкінулі яе, стала амаль віруснай, «Ощущение не те». І паралельна пра адвечнае. Прикрывается дом алюминиевым щитом, потому что на щите ощущения не те. Вертолетик прилетел, расстрелять усіх хотел, Коля в бронике потел, ощущения не те. Баба Лида не сыходить, Лукашенко не иде, тихары по трое бродить, ощущения не те. За уладу ён чапляўся, упирался и кряхтел, потому что у Гааге ощущения не те. Шос. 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 Хочется сказаць, што наадварот у нас нейкі зараз уздым і такая занятасць плотная, і мы граем зараз шмат канцэртаў, і вось па дварах іграем шмат канцэртаў і рэпеціруем шмат, таму што я не ведаю, як у каго, у мяне гэта творчы штуршок, вось то, што адбываецца, вось гэта стан унутраны, так? Да, ты выплёскваеш гэта, субліміруеш творчасць. Гэта ўсё аб'ядноўвае, ведаеце, і музыка аб'ядноўвае, і нейкія актыўнасці разам супольныя, дваравыя, суседскія таксама аб'ядноўваюць. І ўсё, што можа аб'яднаць людзей, гэта ўсё добра і патрэбна. І музыка у тым ліку. Вот мы яшчэ да такой высновы прыйшлі, што датычна нашага гурта, ёсць нейкая суполка людзей, яна, так скажам, абмежаваная, да? Субкультура. І за яе межы ўжо выйсці неяк складана. Бо няма там шоу-біза, няма там нейкіх сродкаў масавай інфармацыі, якія б маглі гэта распаўсюджваць на больш шырокую аўдыторыю. А сітуацыя цяперашняя, плюс каранавірус, не прыязджаюць, наогул ніхто не прыязджае, да? І хочаш, не хочаш, людзі вымушаныя, не вымушаныя, а яны слухаюць, пачынаюць слухаць беларускае. І гэта, пашырае вельмі аўдыторыю. Мы нават бачым па нашаму інстаграму, там пасля кожнага дваровага канцэрта там плюс 40 чалавек новых, допустим. Напрыклад, так. І у асноўным-то, як наша аўдыторыя, это моладзь, маладыя людзі, але ж у дварах выходзяць і сталыя людзі, дзядзечкі, цёцечкі, якія таксама пасля канцэртаў падыходзяць, смяюцца, усміхаюцца, дзякуюць. У іншых абставінах яны проста... у жыцці б не паслухалі тое. Да, да іх проста не дайшло бы. А тут такая адваротная рэакцыя, і гэта цудоўна. Між іншым, і многія замежныя артысты таксама падтрымліваюць Беларусь. Да? Там і Дэймон Элборн, Гориллас выпусцілі трэк, дзе там пра Беларусь. І Ногу свіло запісалі, вельмі класны трэк. Вельмі крута. Это вельмі прыемна, што іншыя сусветныя музыкі выказваюць салідарнасць з намі. Значыцца, мы не адзінокі, мы не адны. Ведаеце, я так для сябе разважаў, таксама, калі нічога не зменіцца, так, калі ўсё застанецца так, як ёсць. Зараз ужо тыя людзі, усе людзі, так, яны ўжо існуюць адасоблена ад цяперашняй улады. Яны існуюць сабе, а дзяржава сабе існуе. І ў прынцыпе, хай яно такі, хацелася б, конечно, каб гэта ўсё аб'ядналася. Калі на гэта не аб'яднаецца, то Беларусь жыве сабе, а гэтыя сабе ўжо жывуць там. Просто нават калі браць там, шоу-бізнес, а хто будзе граць? Допустим, зробяць чорныя спісы. У іх жа, па сутнасці, трэба ўсіх. Вельмі шмат гуртоў, якія раней былі апалітычныя, да, там, інтэліджэнсі, там, усе зараз просто выказваюцца, пішуць пратэсныя песні, гэтак далей. Усіх атрымліваецца. Будзе граць з Баскавым. Это не хопіць грошай іх прывозіць, па-першае. А па-другое, у ментов сістэма клубаў, да, праката
яна патрабуе як бы ўсё ж беларускі прадукт. Ёсць гурты, якія збіраюць вельмі шмат, да? Там петля прыстрасця, нізкі, СНРМ. І калі проста іх не будзе ў этой прасторы, сёстры Груздзевы не сабяруць. Не сабяруць. Саладуха, як бы па 2 рублі збярэ, да? Але так проста, нармальны чалавек не пойдзе на это ўсё. Таму я думаю, што з музыкай наадварот будзе ўсё добра. Это дваровыя канцэрты, потым будуць нейкія альтэрнатыўныя пляцоўкі. Людзі проста будуць збірацца і кідаць у шапку. Я вось подумаў, што ў гэтых дваровых канцэртах для народа як бы выяўляюцца сапраўдныя народныя артысты. Вось як бы кожнаму двароваму музыканту даць званне народны артыст беларускі. І это будзе праўда абсалютна. Это будзе заслужанае званне. Дзякуй Богу, цёкавага тамапа не было ў нас, але вось на крайнім канцэрце 3 стаялі ментоў, просто стаялі і нічога не рабілі. Не сыходзілі, але ж і не падыходзілі. Хаця мы там ім тонка намекалі, далучайцеся. Ёсць падазрэнне, што гэта просто нашы тайныя прыхільнікі, якія зараз у гэты час аказаліся на службе. Але ўсё ж такі пасля канцэрта на нас падышлі людзі, хлопцы, сказалі: пойдзем з намі, мы вас праводзім, каб не было. Вось мы удвая ідзем, удваіх ідзем, а вакол нас у кольцо 20 здаровых мужикоў нас праводзяць да машыны. Это было такое, да. Прыемна. Целахонікі такія, бодигард. Яшчэ, конечно, вельмі цешуся, калі бачу, як дзеткі танцуюць, скачуць под нашу музыку, дурэюць там, уже як могуць. Много вырашылі, што мы, як ты сказаў вчора? Музыка для дзяцей, слова для ўзрослых. Вось, это сэрца радуецца. Я настроены на доўгую дыстанцыю, як бы браць з морам. Яно ўжо так і атрымліваецца. Тут ужо як бы кіргізскага сцэнарыя не будзе. Просто я думаю, што народ не супакоіцца. Гэта нельга дараваць, нельга забыць, і это ўжо не вернецца ў старое русло. Уже такая кропка невяртання пройдзена. Так, там уже ўсе змяніліся кардынальна. Мне здаецца, што частка чыноўнікаў, нейкіх прыбліжаных людзей, яны зразумеюць, што это просто бессэнсоўна. Як бы колькі так можна. Няма перспектывы ніякай, абсалютна. Так, калі просто народ увесь не падтрымлівае. Як бы дзе браць рэсурсы, это ж амонт. Таксама это вельмі дорага каштуе. А мне цікава, штосьці адбудзецца там, ці перамога, ці не перамога, але такія зарплаты, як зараз, так, это не можа быць вечна. І калі там яны па 30 000 рублёў так за месяц атрымліваюць, і потым раз ім вяртаюць папярэднюю зарплату, это ж все, АМОН збунтуецца. Так. Трэба просто разумець, што там мала ідэйных ёсць, канешне, жывадзёры, але ў асноўным там людзі рубяцца за бабло, за грошы. Таму, калі іх не стане, то... там ужо за сябе ўжо рубяцца. Да сценкі так прыпёрта, што там уже просто такое... Беларусы нарэшце сталі беларусамі, і гэта вельмі адчуваецца. Вельмі. Такі моцны нацыянальны уздым свядомасці. Мы не хто-небудзь, мы беларусы. І гэта такое вельмі моцны стрыжань у людзей унутраны. І это зразумела, што як на балоце, да? Калі балота гарыць, не бачна зверху, а знізу яно гарыць. І я думаю, што это было 26 гадоў. Усё гарэла знізу, а цяпер просто яно вылезла на паверхню. Мы, конечно, все перажывалі эти все гады, як так? Дзе нацыя? Чаму не выходзіць 1000, выходзіць там 2? Дзе усе? І усе супалі просто ўсе інгрэдыенты, да, як кажуць. Это коронавірус, і гэты гвалт, які адбыўся пасля выбараў, людзі сталі выхадзіць, у першы дзень не так шмат выйшла. Людзі сталі выхадзіць сотнямі тысяч менавіта пасля таго, як убачылі, што творыцца там на Акрэсціна, што творыцца, як збіваюць у дварах людзей, да, просто хапаюць нейкіх прахожых у магазине. Забітых колькі людзей. А колькі мы яшчэ не ведаем, колькі забітых. Таму гэта людзей... Это ўжо край. Это ўжо здарыўся край. Край цярпення і край усялякай логікі чалавечай. Мне здаецца, што мы самі сабе лідары. Так. Я, напрыклад, сам сабе лідар.
Ну от як у дварах адбываецца, просто робіцца чат. Ну нехта там мадэратар чат, але ён асабліва там нічого не робіць. Людзі самі прапануюць там, давайте такі сцяг, давайте сякі, давайте такія печэнкі прынесем, давайте гэтых пазавем. Так. Людзі просто зразумелі, што за іх ніхто не будзе рабіць. Калі няма лідара, да? Калі лідар за мяжой, ён як бы намінальна ёсць. Там Ціхановская намінальна лідар-то. Ну, яна больш як сімвал. Ну так. Чым лідар. Яна ж як бы, просто ўсе не кіруе фактычна намі, так? Яна просто падтрымлівае ці не падтрымлівае то, што мы робім самі. Все зразумелі, што калі не мы, то ніхто. Мы сталі лідарамі. Мы зробім так, каб... Ну, а яшчэ мы лідары РСП.